Канферэнцыя «Новая Беларусь-2026» у Варшаве стартаваў галоўны палітычны форум беларускіх дэмакратычных сілаў. Першы дзень адзначыўся рознабаковымі прапановамі і гарачай палемікаю. Беларусак будуць ставіць на вайсковы ўлік з 19 гадоў. І як расійскі калабок пасунуў Галівуд у пракаце. Пра гэта ў сённяшнім выданні «Аб'ектыву» і спецыяльным выданні студыі «Белсат». З вами Юлія Лабанова, вітаю спадарства і запрашаю. У Варшаве праходзіць 5-я канферэнцыя «Новая Беларусь». Штогадовы грамадска-палітычны форум арганізаваны офісам Святланы Ціханаўскай, аб'яднаным пераходным кабінетам і каардынацыйнай радыё. Першы дзень форума вызначыўся вострымі дыскусіямі паміж лідарамі дэмсілаў і грамадскімі дзеячамі ад люстрацыі і ролі мовы да таго, наколькі дзейнасць у эміграцыі рэальна цікавіць беларусаў унутры краіны. Усе падрабязнасці з месца падзеў распавядзе Андрэй Суджыц. Просто за маёю спінаю праходзіць 5-я канферэнцыя «Новая Беларусь», найбуйнейшая грамадска-палітычная падзея года. Галоўная ўвага сёлета скіраваная на асэнсаванне галоўных зменаў у рэгіёне, падвядзенне вынікаў дапамогі беларусам і вызначэнне месца дэмакратычных сілаў у новых геапалітычных рэаліях. Першую слово ўзяла кіраўніца аб'яднанага пераходнага кабінету Святлана Ціханаўская. Яна прывітала сярод прысутных палітвязняў, пра чыё вызваленне гаварылі яшчэ летась. Акрамя таго, яна адзначыла істотны паварот у пазіцыі Кіева пасля яе травеньскага візіту. Дзякуючы гэтай працы сёння свет ведае дзве простыя рэчы, што беларусы гэта не рэжым і Беларусь гэта не Расія. Таксама удзельнікі ўшанавалі хвіліны маўчання памяць людзей, загінулых падчас пратэстаў, закатаваных у турмах, беларускіх добраахвотнікаў ва ўкраіне ды іншых беларусаў, што пацярпелі ад рэжыму. Да яднання і супольнай працы беларусаў заклікаў нобелеўскі лаўрэат Алесь Бяляцкі. Сённяшнія нашы супольныя намаганні – гэта трывалы падмурак будучай свабоднай Беларусі. Цэнтральнай часткай канферэнцыі сталася дыскусія пра перахоп палітычнай ініцыятывы. На фоне таго, як Вашынгтон паспяхова дамагаецца вызвалення палітвязняў, у Гаазе запушчаны працэс супраць Лукашэнкі, а рэжым змякчае ваенную рыторыку, перад дэмсіламі паўстаюць новыя выклікі. Ці зараз можа з'явіцца акно магчымасцю? Так, напэўна. Яно можа з'явіцца праз месяцы, можа праз гады, але ён, напэўна, з'явіцца. Мы бліжэй да гэтага акна магчымасцяў, чым далей. Прытым не ўсе ўдзельнікі пазітыўна ацэньваюць працу сённяшніх дэмакратычных сілаў у выгнанні. Рэзананс займела выказванне былога палітвязня Віктара Бабарыкі пра тое, што дзейнасць дэмсілаў мала цікавая беларусам унутры краіны. Пра гэта ж Віктар Бабарыка выказаўся і ў эксклюзіўнай размове з Белсатам. Як мы вырашаем праблемы беларусаў унутры краіны? Якія праблемы мы вырашаем для беларусаў унутры краіны? І адказ – гэта небяспечна для тых, хто ў краіне, гэта не адказ. Цалкам размову можна будзе ўбачыць у заўтрашнім выніковым выданні студыя «Белсат». Падчас дыскусіі лідары дэмсілаў таксама спрачаліся пра значнасць беларускай мовы, бачанне зменаў у краіне ў будучым і спосабах уплыву на беларусаў унутры краіны. Размова была напружанаю і востраю, і менавіта ў такім адкрытым абмене меркаваннямі бачыць галоўную карысць палітычны аглядальнік Вадзім Мажэйка. Гэта выдатна, калі ёсць магчымасць атрымаць такую зваротную сувязь для палітыкаў. Гэта важны інструмент, каб сваю дзейнасць паляпшаць потым увесь наступны год. На наступнай панэлі асобную ўвагу надалі тэме беларуска-украінскіх дачыненняў. Мадэратар размовы Евген Магда разам з экспертамі акрэсліў прыярытэты стратэгічнай супрацы паміж Кіевам і дэмакратычнымі інстытуцыямі. Яны атрымалі імпульс з візітам Святланы Ціханаўскай у Кіеў, але я хачу як мадэратар спытаць, а што далей? То бок, ці ёсць гэтае разуменне, ці ёсць гэтае бачанне, як мы будзем ісці? Барацьба меркаванняў разгарэлася і на іншых пляцоўках. Спікеры спрачаліся, што патрэбна краіне пасля змены ўлады. Люстрацыя ці пакт забыцця дзеля мірнага транзіту. На панэлі пра постлукашэнкаўскую Беларусь прэзентавалі рэформы для выхаду з залежнасці ад Расіі і інтэграцыі ў еўразвяз. Таким быў гэты дзень канферэнцыі «Новая Беларусь». Завтра мы працягнем сачыць за падзеямі форуму ў эфіры праграмы «Студыя Белсат». Студыя.
Это быў Андрэй Сульжыц з канферэнцыі «Новая Беларусь». Неўзабаве мы вернемся да абмеркавання гэтай тэмы. У студыі «Белсат» паразмаўляем з кіраўніком Народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснікам кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету Паўлам Латушкам пра выклікі і стратэгію дзеля дэмакратычных пераменаў у нашай краіне. А з месца падзеяў пра самыя гарачыя дыскусію форуму распавядзе мой калега Алесь Залеўскі. А пакуль да іншых навінаў. 19 гадоў. З такога ўзросту ў Беларусі жанчын будуць ставіць на вайсковы ўлік. Раней закон ніякіх узроставых рамак не прадугледжваў. Каго гэта тычыцца, якія яшчэ змяненні Мінабароны ўнесла ў правілы вайсковага ўліку для жанчын, ведае Алесь Яшченка. Спецыяльнасцяў, паводле якіх жанчын будуць ставіць на вайсковы ўлік, паболела. Гэта вынікае з новай пастановы Міністэрства абароны. У пералік, між іншага, дадалі спецыяльнасці фармацыя, ветэрынарыя, рэнтгеналогія, сястрынская справа, амбулаторна-паліклінічная дапамога, медычна-дыягнастычная справа. Прыбралі лекара-хірурга, бактэрыёлага і тэрапеўта. Такім чынам, калі раней у спісе было 10 прафесіяў, то цяпер 14. Калі яны пашыраюць спіс удзельніц, якія трапляюць пад магчымую мабілізацыю, гэта робіцца дзеля таго, што, в прынцыпе, рыхтуецца гэта самая маштабная мабілізацыя. Гэта робіцца з мэтай падрыхтоўкі да доўгатрывалага канфлікта. Як мы ведаем, аднымі з першых маркераў, што рыхтуецца такі канфлікт, ёсць мабілізацыя медзікаў, разгартання шпіталёў. Вайсковы ўлік жанчын, перадусім медычных спецыяльнасцяў, рэч не новая. Яе замацавалі пастановаю 2020 года. Адметна ж тое, што ў новым законе пазначана, на ўлік будуць ставіць з 19-гадовага ўзросту. Раней нічога падобнага не было. Я думаю, гэта зроблена падвышэнне гэтага і усталявання канкрэтнага тэрміна в 19 год, калі будзе канкрэтна вызначана, што чалавек мае стаць на канкрэтную уліковую вайсковую спецыяльнасць. Паводле закону, жанчын, пастаўленых на вайсковы ўлік у перыяд мабілізацыі, могуць прызваць у войска, а ў мірны час выклікаць на вайсковыя зборы. Пры гэтым цягам апошніх гадоў, калі ладзіліся планавыя і раптоўныя правяранні боегатовасці, жанчыны ў іх удзелу не бралі. Алесь Яшченка, Белсат. І ў працяг вайсковай тэмы. Беларускія і кітайскія дэсантнікі правядуць двухтыднёвыя супольныя вучэнні. Манеўры пад назваю «Імклівы Арол-2026» пройдуць у правінцыі Хубэй, што ў цэнтральнай частцы Кітаю. Трэнаванні пачнуцца 11 жніўня. Паводле прэс-службы беларускага Мінабароны, дэсантнае падраздзяленне, цытата, адпрацуюць дзеянні ў барацьбе з тэрарыстамі, удасканаляць навыкі выведкі, захопу і ўтрымання пазіцыяў, зачысткі тэрыторыі і арганізацыі абароны. Гэта не першае падобнае вучэнне. У ліпені 2024 года беларуска-кітайскія манеўры, атакуючы «Сокал», прайшлі пад Берасцем. Станам на раніцу суботы частка паселішчаў у заходніх раёнах Меншчыны заставалася без святла пасля непагадзі, што накрыла гэты рэгіён яшчэ ў чацвер. Энергетыкі паведамлялі дакладную колькасць вёсак, куды не маглі вярнуць святло, але справаздачаліся, што над выпраўленнем сітуацыі працавала 41 брыгада і 8 дзесяткаў адзінак тэхнікі. Часова святло забяспечвалі 13 дызельных электрастанцыяў. Учора найбольш пацярпела ад непагадзі Вілейскі раён наведаў Лукашенка. Ён правёў там амаль увесь дзень, але нават не згадаў бяду, якую нарабіў мясцовы вецер. Не ўздымалася гэтая тэма і падчас сустрэчы з жыхарамі Вілейкі. Прэс-служба Лукашэнкі толькі пахвалілася адкрытасцю кіраўніка Беларусі для народу. Доказам паказалі відэа людзей, якія фатаграфаваліся з Лукашэнкам, а той раздаваў ім шакаладкі. Пры гэтым добра бачна, што палітыка шчыльным колам атачалі з дзясятак целаахоўнікаў. Коллинза Мнангагва, сына прэзідэнта Зімбабве Эмерсона Мнангагва, нядаўна маглі скіраваць у Беларусь, каб ён прайшоў у нашай краіне рэабілітацыю ад нарказалежнасці. Пра гэта са спасылкай на сваёй крыніцы піша зімбабвійскае выданне «Зімлайф». Паводле зімбабвійскіх журналістаў, Коллинза Мнангагва наркотыкамі нібыта забяспечвала ягоная другая жонка.
У жніўні яна паўстала перад судом на радзіме ў справе аб распаўсюдзе наркотыкаў. Калі менавіта Колінс Мнангагва прыбыў у Беларусі, ці застаецца ён у нашай краіне цяпер, незразумела. Аднак сёлета ў траўні прэзідэнт Зімбабве наведаў Беларусь з неафіцыйным візітам. Магчыма, якраз тады ён і прывёз у Менск сына. Былы палітвязень і банкір Віктор Бабарыка прэзентаваў сваю новую ініцыятыву «Беларусь Нетворк». Ён назваў гэта своеасаблівым мостам паміж тымі, у каго ёсць рэсурсы і магчымасці, і тымі, хто развязвае канкрэтныя праблемы беларусаў. 3 приоритета работы, которые у нас уже четко обозначены. Мы должны решать проблемы белорусов внутри страны. Мы должны решать проблемы, которые общие для тех, кто находится внутри Беларуси и снаружи ее. И мы должны максимальным образом помогать решать проблемы тем, кто находится вне Беларуси, то есть проблемы диаспоры. Бабарыка таксама растлумачыў сваю адсутнасць у палітычнай прасторы пасля вызвалення ў снежні мінулага года. Адной з прычынаў ён назваў неабходнасць асабістай фінансавай незалежнасці. З гэтай мэтай былы палітвязень стварыў кансалтынгавую кампанію. Другая прычына – пошук праекту, які мае шансы на поспех. Выглядае якраз такім і мае стаць «Беларусь Нетворк». Цяпер Бабарыка шукае людзей у каманду і арганізацыі партнёраў. Так званыя маладыя спецыялісты раз'язджаюцца па Беларусі пасля сканчэння навучальных установаў. Паводле Міністэрства адукацыі сёлета размеркавалі 60 000 выпускнікоў. Міністр адукацыі Андрэй Іванец асабіста паабяцаў ім камфортныя бытавыя умовы. Але выявілася, што жытло, якое даюць новым працаўнікам паводле месца працы, не такое камфортнае, як чакалася. У сацыяльных сетках набірае папулярнасць відэа маладых трактарыстаў, якіх пасялілі ў старую хату. Прапануем ацаніць умовы і вам. Сейчас покажу вам жилье, которое предоставили молодым специалистам, приехавшим по распределению работать трактористами. Входим. На входе встречают нас 2 оленя. Ванная комната, в которой имеется даже стиральная машина. Есть водопровод, но воды горячей нету. Слабо нервно не смотреть. Это санузел. Теперь покажу вам комнату, которую предоставили на 2 человек. Кровать, которую нам досталась, к сожалению, поломанная, но нам обещали ее починить. В таких условиях пацанам придется жить целый год, так как отработка в Беларуси обязательная. Расійскія кінапракатчыкі перасунулі прэм'еру «Чалавека-павука», каб сабраць касу фільму пра Калабка. Па слядах суседзяў пайшлі ў Беларусі, дакладней, планавалі. Вось толькі фільм так і не паказалі. Чыноўнікі пакуль не вырашылі, ці ўбачаць беларускія гледачы расійскую казку. Чаму? Падрабязнасці ў матэрыяле Насты Печеньковай. От бабки утек, от деда утек, а от критики не. Российская киноадаптация народной казки «Апошні волат Колобок» мелася з'явіцца на беларускіх экранах яшчэ ў пачатку жніўня. Дзеля яе нават перанеслі сусветную кінапрэм'еру «Чалавека-павука». Але цяпер у Беларусі гэтага фільму няма. Ні ў афішах, ні ў спісах найбліжэйшых прэм'ераў. Пракат стужкі не ўзгадніў Мінкульт. От этих ваших сказок тошнит уже. Не так все было. Прычыною затрымкі можа стацца скандал, у який Колобок трапіў на радзіме. У фільму рэкордна нізкія рэйтынгі. На кінапошуку стужка атрымала каля 2 балаў з 10. У соцсетках гледачы паказваюць пустыя месцы ў кінотеатрах і пытаюцца, навошта дзеля гэтага фільму пераносілі «Человека-паука». Они реально думают, что если убрать Человека-паука с проката, то люди такие, ну ладно, Человека-паука нет, пойду на Колобка, нет, такого точно не будет. Я как не собиралась идти на Колобка, так и не собираюсь. Если кино хорошее, люди сами купят билет. А если кино приходится расчищать конкурентов, может быть, проблема все-таки не в конкурентах. Жанр новага Колобка можна акрэсліць як магічная меладрама з перасяленнем душаў. Паводле сюжэту кандытарскі выраб стварае дзяўчына Лада, ад якой ён неўзабаве збягае. Далучаецца да банды ваўка, а пазней перасяляецца ў цела пекара Тихона, які аказваецца закаханым у тую самую Ладу. Она моя. Но когда я в тебя вселяюсь, она, получается, наша? Нет. Да. Сцэнар напісаў беларус Віталь Шляпо, у мінулым капітан каманды КВК БДУ. Віцеблянін рабіў даволі папулярныя ў расійскага гледача праекты «Кухня», «Гатэль Элеон» і франшызу «Халоп». Апроч сцэнара гледачы крытыкуюць і графіку мультфільму. Галоўны герой, спісаны з коміка Гарыка Харламова, выглядае даволі змрочна. Здорово, кожаные мешки! Чё приуныли? Надоели сказки, да?
Дасталася і дыялогам. Нягледзячы на нізкі ўзроставы цэнз і пазіцыянаванне калабка як стужкі для сямейнага прагляду, у ёй шмат лаянкі. За 2 гадзіны экраннага часу слоўнікавы запас маленькіх гледачоў папоўніцца выразамі «маць тваю краюху», «шкурёныш», «свінарыльніца», «пшыновапрос» і «прапановую напружыць булкі». Напэўна, гэта і ёсць сучасны гумар для сямейнага прагляду. Здымачнай групе лепш відаць. На фоне хвалі крытыкі, хэйту стваральнікі фільму і яго акторы заявілі пра пагрозы ў свой адрас. Прадзюсеры звярнуліся ў пракуратуру і следчы камітэт Масквы з просьбай разгледзець каментары ў інтэрнэце на прадмет булінгу. Такім чынам, расійская казка можа дакладна стацца адным з самых дыскусійных правалаў гэтага кінасезону. Ці ацэніць беларускі глядач гэты правал, пакуль таксама невядома. Настя Печанькова, Белсат. Гэта быў агляд навінаў дня ў аб'ектыве. Больш актуальнай інфармацыі ў сацыяльных сетках нашага тэлеканалу. Эфір працягвае адмысловае выданне студыі «Белсат», якое мы сёння прысвяцілі грамадска-палітычнаму форуму «Новая Беларусь». Вас чакаюць размовы з удзельнікамі канферэнцыі, а таксама зазірнём на яе праз жывое ўключэнне з месца падзеяў. Заставайцеся з намі. Гаспадарства, пачынаем студыю «Белсат». Для вас працуе Юлія Лабанова. Дэмакратычныя сілы, грамадскія актывісты, праваабаронцы, прадстаўнікі беларускай дыаспары сабраліся на штогадовай канферэнцыі ў Варшаве. Разам з экспертамі яны абмяркоўваюць будучыню Беларусі, сітуацыю ў рэгіёне і магчымыя шляхі пераменаў. Гэта ўжо 5-я канферэнцыя беларусаў у выгнанні. Яе мы неўзабаве абмяркуем з Паўлам Латушкам, а пакуль успомнім, як пачынаўся форум і чым былі адметныя мінулыя сустрэчы. Першая канферэнцыя «Новая Беларусь» адбылася ў Вільні ў жніўні 2022 года, у другую гадавіну пачатку пратэстаў пасля выбараў прэзідэнта краіны. Галоўным вынікам таго першага форуму сталася стварэнне аб'яднанага пераходнага кабінету Беларусі, калектыўнага выканаўчага органу дэмакратычных сілаў пад кіраўніцтвам Святланы Ціханоўскай, скіраванага на абарону суверэнітэту і транзіт улады. Ужо праз год у цэнтры абмеркавання «Новай Беларусі» быў шлях да дэмакратычных пераменаў, вызвалення палітвязняў і еўрапейскі выбар Беларусі. Удзельнікі тады таксама абмяркоўвалі будучую мадэль краіны, дачыненні з Расіяй і Украінаю. А адным з практычных вынікаў сталася прэзентацыя нацыянальнага пашпарта «Новай Беларусі». Трэцяя канферэнцыя летам 2024-га сабрала каля 300 дэмакратычных актывістаў, палітыкаў, экспертаў і журналістаў. Удзельнікі абмяркоўвалі стратэгію будучых пераменаў, падтрымання палітвязняў, інфармацыйную бяспеку і дапамогу беларусам, якія пацярпелі ад рэпрэсіяў. Асобны акцэнт на ўмацаванні сувязяў паміж беларускімі супольнасцямі. Канферэнцыя «Новая Беларусь» мінулага года адрознівалася ад папярэдніх тым, што ўпершыню на яе пляцоўцы прайшлі адкрытыя публічныя дэбаты. На іх спрачаліся пра дасягненні дэмсілаў, пра памылкі і спрабавалі выпрацаваць новыя стратэгіі. У першы дзень сёлетняй «Новай Беларусі» ўжо абмеркавалі стварэнне так званага акна магчымасцяў для нашай краіны, сцэнары развіцця вайны ва ўкраіне, перспектывы жыцця пасля змены ўлады, праекты і ініцыятывы для будучай дэмакратычнай Беларусі. І ўжо цяпер у нашай студыі з'явіўся Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету. Вітаю вас, спадар Павел. Вітаю гледачоў Белсата. Заўтра будзе роўна 6 гадоў ад пераломнага моманту выбараў 2020 года, а гэта ўжо 5-я канферэнцыя «Новая Беларусь». Што за гэты час змянілася? Ці сталі мы бліжэй да новай вольнай Беларусі? Ну, гэта адноснае пытанне, бліжэй ці не. Мне пытаюцца, калі наступіць транзітны перыяд. Мне здаецца, што транзітны перыяд пачаўся менавіта 9 жніўня 2020 года. Ведаеце чаму? Таму што ўпершыню за дзесяцігоддзе панавання Лукашэнкі ў Беларусі беларускі народ адчуўся суб'ектам палітыкі, ён выйшаў на вуліцы, і да гэтай пары ён не адмаўляецца ад суб'ектнасці, і гэта вельмі важна. Зразумела, што ёсць вялікая дэматывацыя, што ёсць вялікі страх, і ён абгрунтаваны, таму што сёння ўнутры Беларусі пратэставаць немагчыма, выказваць нават меркаванне немагчыма. Але тая камунікацыя, якую мы маем знутры Беларусі, нават учора я атрымаў такі вельмі добры цёплы ліст, ён быў вельмі вялікі, і чалавек мне напісаў, некалькі людзей напісалі: калі вам нават прыходзіць думка здацца,
не рабіце. Мы просім вас, не рабіце гэта, працягвайце. Мы бачым, што вы стаміліся, але мы спадзяемся, што вы працягнеце барацьбу. І ведаеце, гэта вельмі матывуе. Так, можа, я стаміўся, як кожны з нас мае права стаміцца, але мы не маем права супыняцца. Вось таму, што мы суб'ектныя, мы зараз і кажам нашым еўрапейскім партнёрам, што нельга паўтарыць сцэнар 2016 года. Я тады быў амбасадарам і прымаў удзел у перамовах у Парыжу, у Брусселю, у Мадрыдзе і у Мінску. І тады шлі перамовы аб тым, як зняць санкцыі з рэжыму Лукашенка, як лібералізаваць адносіны. І тады адначасова праводзіліся перамовы Мінск-1, 2014 год, 2015 Мінск-2. Спрыяла якраз такі перамоўная сітуацыя, дзе Лукашенка гуляў гульню медыятара. Лукашенка вызваліў у 2014 годзе Алеся Беляцкага, мы пра гэта з ім якраз сёння размаўлялі, у 2015 апошніх 6 палітвязняў. І ў 2016 годзе ЕС пайшоў на беспрэцэдэнтныя крокі. Гэта быў пік такой адлігі палітычнай. Была створана координацыйная група Беларусь-Еўрапейскі Саюз. Пачаліся выдаткоўвацца крэдыты, фінансавая падтрымка, зменена візавая палітыка. Памятаем, 35 еўро за візу. Было шмат, былі, зразумела, знятыя санкцыі. Але ведаеце, у чым была памылка еўрапейскіх партнёраў? Наша, можа, памылка, калі кажуць пра беларусаў. Не было суб'екта, беларускай апазіцыі. Гэта не віна беларускай апазіцыі. Я ні ў якім разе не хачу нікога крытыкаваць, бо это самая лёгкая справа. Да? Але вось тое, што нават еўрапейскія партнёры не зразумелі ў той момант, не стала гарантыяй, што гэта пойдзе глыбей, і што гэта будуць не касметычныя, а рэальныя змены. Вось зараз, сёння на канферэнцыі выступаючы, звяртаючыся да замежных амбасадараў, і было шмат амбасадараў, прадстаўнікоў дыпламатычнага корпуса, я сказаў, нельга дапусціць, каб Еўрапейскі Саюз зрабіў памылку ўзору 2016 года. Нічога без нас пра нас. Вы ведаеце, зараз... І дэмакратычныя сілы атрымалі гэты сігнал, што яны суб'ектныя, што еўрапейскія звяз і заходнія партнёры безумоўна прызнаюць суб'ектнасць. Так, мы маем інстытуты, як бы хто не адносіўся, але арганізаваная апазіцыя, сістэматызаваная, інстытуцыялізаваная апазіцыя, яна мае большую моц прабіцця і большую магчымасць быць пачутымі. І нас чуюць, з намі размаўляюць, з намі сустракаюць. Нават на нашу галоўную палітычную канферэнцыю, якая акрэслівае стратэгію на наступны год, или, можа, некалькі гадоў, прыязджаюць заходнія дыпламаты. Ёсць два кірункі ў дэмакратычных сілах зараз. Адзін кірунак кажа, слухайце, давайце ўсімі праўдамі і непраўдамі зацягваць Еўрапейскі Саюз у перамоўны трэк з Лукашэнкам, далучаць да амерыканцаў. Ёсць другая стратэгія, гэта наша стратэгія аб'яднанага пераходнага кабінета і большасці коордынацыйнай рады і большасці інфраструктуры, створанай вакол дэмакратычных інстытутаў, дэмакратычнага руху. Мы кажам, што хочуць зацягнуць Еўрапейскі Саюз на абед да Лукашэнку? Добра. А за гэтым сталом абедзеным якое блюдо будуць гатаваць? А гэтым блюдам будзе беларускі народ. Вы хочаце, каб быць блюдам? Я не. Мой адмоўны адказ. Я не хачу быць блюдам на гэтым стале. Я хачу быць суб'ектам. Беларускі народ павінен быць суб'ектам. Перамовы, калі павінны ісці, то павінны ісці толькі і выключна паміж наменклатурай і беларускімі дэмакратычнымі сіламі, беларускім грамадствам. А Еўрапейскі Саюз фасілітуе гэтыя перамовы. Вось неразуменне суб'ектнасці грамадства, якое мы падтрымалі ў 2020 годзе, і хтосьці хоча ад гэта адмавіцца, гэта будзе стратэгічнай памылкай. І гэта нельга дапусціць. Так, але калі мы кажам пра стол перамоваў, тэма, якая актыўна абмяркоўвалася сёння на канферэнцыі «Новая Беларусь», то каб рэжым Лукашэнкі сел за стол перамоваў з дэмакратычнымі сіламі, патрэбна паказаць уласна гэтую сілу і нейкі націск, як вы разлічваеце гэта? Я згодны. Калі народ выходзіць на вуліцы, ён дэманструе сваю суб'ектнасць праз дзеянне. Сёння гэта ўявіць нерэальна. Давайте будзем рэалістамі. Але ёсць іншыя чыннікі. Што з'яўляюцца умовамі? Крызіс. Першая умова, які ёсць у Беларусі. Эканамічны і палітычны крызіс, знешні палітычны крызіс. Умова ёсць аб'яднанне беларусаў па вельмі галоўнай тэме. Мы ўсе хочам 97% жыць у незалежнай дзяржаве. Мы не хочам, каб Беларусь удзельнічала ў вайне. Ці ёсць прагматычная частка наменклатуры, якая бы разумела, што трэба дыялог? Я ведаю, што так, ёсць.
Колькі іх я не буду ацэньваць, але яна існуе. Нават той факт, што яны пайшлі на вызваленне палітзняволеных, разумела, што Лукашенко прымае канчатковае рашэнне, але працуе побач за гэтай справай шмат чыноўнікаў рэжыму. Яны разумеюць, бо без вызвалення не будуць адмяняцца санкцыі, значыць, гэта рабіць. І гэта трэба рабіць. А чацвёрты фактар – гэта донар нумар 1. Гэта Расійская Федэрацыя. І калі мы бачым гэтыя дальнабойныя санкцыі ўзброеных сіл Украіны, які наносяць вялікі ўрон, страты эканоміцы, гаспадарцы Расійскай Федэрацыі, НПЗ, Валберес, лагістыка, калі яны будуць павялічвацца, калі расіяне апошнія выпускі аблігацый федэральнага займу не могуць прадаць, бо ўнутры нават эканоміка не гатова выкупляць гэтыя каштоўныя паперы ўраду Расійскай Федэрацыі, гэта паказвае велічэзны крызіс у эканоміцы Расійскай Федэрацыі. Гэта значыцца, будзе пераходзіць яшчэ на большы крызіс на Беларусь, бо галоўным рынкам для Лукашэнкі з'яўляецца хто? Рынок што? Рынок Расійскай Федэрацыі. Там ёсць канкурэнцыя з кітайцамі. Кітайцы пачалі будаваць прадпрыемствы-дублёры. Трактарны завод з'явіцца кітайскі ў Расійскай Федэрацыі. Белшына, шынавытворчасць з'явіцца ў Расійскай Федэрацыі. Ужо белазы пачынаюць прадукаваць, КамАЗ фактычна. Гэта ўсё дублёры, якія будуць выціскаць Лукашэнку з расійскага рынка. Ён згубіў украінскі рынок. Прыйдзе той момант, і таму мы сёння кажам, нельга спыняць ціск. Ёсць падставы, бо рэпрэсіі не спыняюцца. Нельга спыняць ціск, і вось у гэты момант, калі яго галоўны донар нумар 1 не будзе ў стане фінансава дапамагчы, вось у гэты момант можа адкрыцца вакно магчымасцяў. Гэта залежыць ад, конечно, ад развіцця падзей ва ўкраіне. У гэты момант я думаю, што і народ атрымае большую матывацыю. Гэта я не буду ідэалізаваць, што людзі выйдуць на вуліцу, але атрымае большую матывацыю ўключацца ў гэты працэс. Безумоўна, давайте звернемся яшчэ да аднаго меркавання. Падчас першай панельнай дыскусіі сёння былы палітвязень, вылучэнец на выбары 2020 года Віктор Бабарыка сказаў: я размаўляю са сваімі сябрамі ўнутры Беларусі, ім не цікава, што адбываецца ў беларускіх дымсілах. І сваё выказванне ён патлумачыў у інтэрв'ю Белсату. Давайте паслухаем і вернемся да размовы. Вы сказали, что перед тем выйсці вот з этой ідэі гэтага проекта Беларусь Нетворкінг зрабілі такую фактычную ревізію того, што ўжо было зроблена так дэмакратычнымі сіламі, грамадскімі ініцыятывамі, і вось гэтая ваша прапанова. І вы прыехалі сёння таксама на канферэнцыю сюды, і тут вось вас запрасілі на гэтую панель пра вокны магчымасцяў, як на гэтай карыстацца, так на што вы адказалі, што для мяне цяпер асноўнае выклік, так, і пытанне гэта як вось вярнуць гэты давер беларусаў не толькі давер, але і каштоўнасць. Вось, вот я бы хацеў бы удакладніць, якую каштоўнасць мы страцілі, на вашу думку? Як мы вырашаем праблемы беларусаў унутры краіны? Якія праблемы мы вырашаем для беларусаў унутры краіны? І адказ: гэта небяспечна для тых, хто ў краіне, гэта не адказ. Гэта не адказ. То есть это тое самае. Вось давайте пачакаем. Калі мы не, гэта так не працуе. Мы няма магчымасці зрабіць шмат. Але ж хоць па кропельку мы можам гэта зрабіць. Але зараз мы, на маю думку, мы прыйшлі і кажам: не, унутры краіны рэпрэсіі, унутры краіны праблемы, яны там баяцца, нічога нельзя зрабіць, і рабіць, раз нічога нельзя зрабіць, рабіць мы не будзем. Ну вось падчас самой дыскусіі вы адказалі Віктору Бабарыку, што вы не згодныя, вы маеце іншую інфармацыю. Я не зразумеў, каго ён мае на ўвазе. Рабіць не будзем. Калі Віктор Дмітрович, якого ведаю з 2009 года, калі ён канкрэтна хоча сказаць, няхай скажа канкрэтна, хто сказаў гэтыя словы «рабіць не будзем». Я такога не казаў. Нічога гэта ад Светланы Ціханаўскай, ні ад кабінета, ні ад большасці Коаліцыйнай рады, што мы нічога рабіць не будзем. Наадварот. А што, на вашу думку, дэмакратычныя сілы цяпер даюць беларусам унутры краіны? Пытанне, што будзе уведзена забарона на атрыманне віз Еўрапейскага Саюза для грамадзян Расійскай Федэрацыі. І ўзнікла пытанне, што такая ж забарона будзе беларусам. Што рабілі дэмакратычныя сілы? Адваявалі, каб гэтай забароны не было. Гэта розніца ў спрыняцці расійскага грамадства, якое падтрымлівае агрэсію, якое атаясамляецца з дзяржавай Расійская Федэрацыя агрэсарам, і беларускае грамадства, якое не з'яўляецца рэжымам. Гэта розніца, якой мы дамагліся, як бы цяжка не было. Мы не рэальны ўрад, мы не стаім на сваёй беларускай глебе. Мы лабісты, мы лабуем праактыўна інтарэсы беларускага грамадства. Так не зроблена ўсяго, што мы можам. Лабаванне нават таго,
таго, каб існаваў Белсат, Еўрарадыё, Зеркала, Наша Ніва, выдаткаванне фінансавых сродкаў, шмат інфармацыі праўдзівай, альтэрнатыўнай, свабоднай ідзе ў Беларусь. І гэта дзесяткі, не, можа нават сотні мільёнаў праглядаў у месяц. Гэта не ў інтарэсах беларускага грамадства. Зразумела, што зрабіць мы ўсё не можам, но але мы не адмаўляюся, гэта неправда. Віктор Дмітрыч сказаў, што яго сябры кажуць, што яны не цікавяцца дэмакратычнымі сіламі. Я сказаў, што у нас, магчыма, розныя сябры, бо я размаўляю са сваімі сябрамі, і яны мне кажуць, не здавайцеся, працягвайце. Нават шмат хто з былых палітвязняў, з усёй павагай да Віктора Дмітрыча Бабарыкі, кажа, трэба працягваць барацьбу. Мы сёння пачулі Паўла Северынца. Да? Мы шмат каго з былых палітвязняў пачулі, які кажуць, трэба дзейнічаць і не здавацца. Я за тое, каб кожны уносіў свой унёсак. І Віктор Дмітрыч, калі яго ініцыятыва будзе добрая, калі яна дапаможа людзям, супер. І тут мы будзем аб'яднаныя ў дзеянні. Это нормально. Калі мы кажам пра падрыхтоўку гэтага вакна магчымасці для абмеркавання з рэжымам Лукашэнкі і для круглага стала, ці тут варта разлічваць ўсё ж такі на патэнцыял беларусаў у Беларусі, ці перадусім на дыяспару? Я думаю, што сёння на дыаспору перадусім, але наступіць час і для беларусаў унутры, сёння не. Гэта, напэўна, гэта рызыкоўна, гэта наступствы адпаведны будуць. Мы павінны падумаць, калі яно можа быць. Вось зараз, конечно, можа далёка да перамоваў па міры ў Украіне, хаця прэзідэнт Украіны Зеленскі казаў, што ён разлічвае да канца года, што яны пачнуцца. Я не выключаю такі сцэнар, што яны могуць адбіцца ў Мінску. Гэта вельмі хоча Лукашенка, і ён лабуе гэта ў Пуціна. Пуцін нават ужо даў згоду публічна. Пасля Валдая ён гэта пракаментаваў, пазней, праўда, не выдалілі гэтае выказванне Пуціна. Ён размаўляў Лукашенко аб гэтым з Коулам, з амерыканцамі, ён размаўляў аб гэтым і з Сі у Пекіне. Ён будзе дабівацца таго, каб у Мінску адбыліся перамовы. Зразумела, гэта падвышэнне суб'ектнасці Лукашэнкі, нам не цікава гэта. Але калі гэтага не пазбегнуць, і ў нейкі момант Пуцін тэлефануе Трампу і прапановвае, а давайте правядзем перамову ў Мінску, што мы будзем рабіць? Вось тут мы кажам сёння, я сёння сустракаўся з амерыканскімі дыпламатамі, мы сустракаліся з еўрапейскімі дыпламатамі учора з усімі спецпрадстаўнікамі, якія працуюць з дэмакратычнай Беларусю. Мы былі ў Берліне, у Парыжы, у Брусэлі, мы ўсім давялі гэтую пазіцыю, што а чаму бы ў гэты самы дзень, калі будуць перамовы па глобальнаму міру у рэгіёне, бо гэта глобальная тэма, мір ва ўкраіне, спыніць гэтую вайну. І Лукашенко хоча быць падчас гэтых перамоў. Паставіць умову. Умовай з'яўляецца у той жа самы дзень праводзіцца круглы стол у Мінску. Дэмакратычныя сілы і номенклатура па выхаду з глыбокага унутрыпалітычнага крызісу. Бо калі Беларусь не будзе дэмакратычнай, калі Беларусь не пойдзе шляхам зменаў, калі беларускі народ не стане гарантыяй бяспекі, то Лукашенко нічога ніколі не згарантуе. Яму нават выгадна было б на гэта пайсці, калі ён рэальна не хоча уцягнення праз Пуціна ў вайну. Вот сёння прайшла інфармацыя, мабілізацыя ў Расійскай Федэрацыі. 800 000 патэнцыяльна, пра гэта пішуць усе. Да? 2500 супрацоўнікаў на прадпрыемствах расійскіх наймаюцца, якія будуць займацца улікам ваенна абавязаных у Расійскай Федэрацыі. Вось як гэта пазбегнуць? Лукашенко скажа не Пуціну, а Пуцін яму газ перакрые, ён пачне ціснуць. Вось калі бы адбыўся круглы стол, і гэта быў агульны месседж грамадства і номенклатуры Пуціну, што сказаць? Што нацысты ў Беларусі? Давайте пойдзем вайной з нацыстамі беларускімі ваяваць, як ва Ўкраіне? Зразумела, это хлусня, да, гэта прапаганда расійская. Таму мы павінны шукаць вось такія варыянты. Я лічу, што калі будуць перамовы нават у іншай краіне, мы павінны дамагацца, каб нашы еўрапейскія сябры паставілі ўмовы. У той жа момант перамовы з беларускім грамадствам пры падтрымцы Еўрапейскага Саюза і, магчыма, Злучаных Штатаў Амерыкі. Гэта варыянт, гэта сцэнар, гэта выхад. І ён магчымы праз тыдні, месяцы, год, але гэта рэальны варыянт. Калі не, ну, конечно, Лукашенко ж не вечны. Гэта ўжо другі этап. І ўсё роўна нам трэба будзе прыйсці дамовіцца. У Польшы ў 1989 годзе адбыўся круглы стол. Ярузельскі і Кішчак, міністр унутраных спраў, катэгарычна не хацелі садзіць за стол перамову. А ў выніку селі. Магдаленка, закрытыя перамовы. А пазней адкрыты круглы стол у Варшаве. І былі гэтыя перамовы. І такіх сцэнароў мы вывучылі розныя краіны. У розных краінах было шмат. Так, але это быў падыходзячы момант, камуністычная ўлада была слабая, умяшанне СССР таксама не было. Так вось мы кажам пра аслабленне Расіі сёння. Мы кажам пра аслабленне Расіі, узмацненне Украіны. Нават 2016 год, акно магчымасцяў, калі быў стратэгічны, ну не стратэгічны, так скажем, даволі моцны у бок Еўрапейскага Саюза крок Лукашэнкі, хлуслівы, ён падмануў, ўсё ж таки быў звязан таксама з украінскім элементам, бо шлі перамовы Мінск-1,
Мінск-2 і Беларусь, Мінск стаў сталіцай медыяцыі. Нават калі сёння не стане, бо зноў жа такі гэта легітымізацыя Лукашэнкі, нам яна не карысна, то нават у іншай краіны ідуць перамовы. Важна, каб Беларусь была бяспечнай для краін суседзяў. Гэта адпавядае іх нацыянальным інтарэсам, гэта адпавядае нашым інтарэсам і адпавядае іх нацыянальным інтарэсам. Наша задача данесці ім гэта, каб яны гэта ўключылі ў парадак дня. Беларусь павінна быць падчас перамову, каб не паўтарылася гісторыя рыжскага міру, калі дэлегацыю БНР выключылі і вырашалі лёс Беларусі без БНР. Беларусь павінна быць за столом перамову і павінна быць беларускае грамадства за столом перамову. Павінна адбыцца дыялог номенклатуры з беларускім грамадствам адначасова. Я вярнуся да свайго пытання пра дыяспору беларускую. На яе, як вы ўжо адзначылі, асноўны разлік у падрыхтоўцы гэтага акна магчымасцяў. Але цяпер шмат для каго з дыяспоры пытанне выжывання выходзіць на першы план, бо усё больш і больш мы бачым адмоваў і ў абароне, у візах на жыхарства, і зменшаюцца выплаты. Нават Святлана Ціхановская распавядала пра тое, што она не змагла атрымаць рахунак у польскім банку. Давайте так, на контррахунку няма дакументаў, няма рахунку, так што тут скардзіцца не трэба. Я прысвяю Святлана Георгіевна, она сёння публікавала, што адкрыла ўжо рахунак. Але пытанне зменшэння колькасці выдачы легалізацыяў ёсць і ў Літве, і ў Польшчы. Дык вось, на вашу думку, ці будучыня Беларусі шмат для каго не сыходзіць на другі план, бо ёсць вострая праблема? Гэта праблема, я яе прызнаю. Гэта праблема, зразумела, не наша. Гэта праблема вынікае з рашэнняў палітычных краін, якія працуюць, але гэта задача наша, каб яе вырашаць, гэтую праблему. Скажу так, на жаль, будзе мяняцца міграцыйная палітыка ў Польшы, падыходы да міграцыйнай палітыкі. Хутчэй, міжнародная абарона, як дэкларуюць улады Польшы, будзе мець адзінкавыя сітуацыі, выключэння. Усё будзе прымацца індывідуальна. Мы, скажу так, не згодны з гэтым падыходам. Таму апошнія тыдні я надаю вялікую увагу, каб перадаваць карэспандэнцыю і ў Міністэрства ўнутраных спраў Польшы, ў ведомства па справах замежнікаў і абвяргаць гэты тэзіс, які з'явіўся апошнім часам, што нібыта у Беларусі пайшлі змены, што вызвалена большасць палітзняволеных, што вызвалены асноўныя палітычныя лідары, укарыстоўваецца нават фактар вызвалення Анджэя Пачобута, што ў Беларусі нібы адбыліся выбары ў 2025 годзе. Гэта частковая праўда, бо нашы праваабаронцы дэманструюць, што рэпрэсіі не спыняюцца. Яны на тым узроўні, а шмат у якіх сферах нават яшчэ больш высокага ўзроўня. І вось тут наша задача разам, і дзякую праваабаронцам, якія даюць нам гэты матэрыял, пераконваць улады, што мяняць падыход нельга. І мы будзем гэтага дамагацца, мы будзем гэта артыкуляваць. Ёсць, конечно, незалежная судовая сістэма, якая дае магчымасць беларусам абскарджваць гэтыя рашэнні. Пакуль суды Польшы у 99% выступалі на баку беларусаў. Але я спадзяюся, што ўсё ж такі і ва ўрадзе мы атрымаем больше разумення. Дарэчы, у меня была сустрэча на гэтым тыдні ў Міністэрстве замежных спраў Польшы, і МЗС Польшы якраз такі выказаў меркаванне, што па іх ацэнцы праваабарончая сітуацыя з правамі чалавека ў Беларусі не змяняецца. Нема паляпшэння. Дзякуй вам вялікі. Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення і намеснік кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінету, быў госцем студыі Белсат. І дзякую вам за вашу працу і за ваш каментар сёння. Дзякуй вялікі. Ужо традыцыйна тэмай канферэнцыі становіцца рэфлексія падзей 2020 года. І нават праз 6 год пасля самых масавых пратэстаў у сучаснай гісторыі Беларусі і іх задушэння грамадства задаецца пытаннем, а ці правільна быў абраны негвалтоўны фармат супраціву рэжыму Лукашэнкі. Меркаваннем на гэтую тэму падзяліўся пісьменнік, палітык Павел Севярынец. Негвалтоўны пратэст і перамога шляхам негвалтоўным магчымая. Ёсць знакамітае выказванне мітрапаліта Андрэя Шэптыцкага. Это адзін з проста стаўпоў украінскай нацыянальнай ідэі. Калі яго спыталіся, што рабіць, калі вораг ідзе на цябе, ён сказаў: калі вораг ідзе на цябе, спыні яго малітвай. Калі табе не ўдаецца спыніць яго малітвай, значыць, недастаткова веры тваёй, спыні яго словам. Але калі ты не можаш спыніць яго і словам, значыць, зусім слабая вера твая, спыняй яго рукой. Я стараюся працаваць для Беларусі такім чынам, каб мы маглі спыніць ворага малітвай і словам, каб нам не давялося браць зброю ў рукі. Але калі дойдзе да гэтага, бо вайна ўжо на парозе, нам трэба мець падрыхтаванае войска. Нам трэба мець тых людзей, якія гатовыя будуць абараняць Беларусь.
А теперь перенесемся безпосредньо на конференцию «Новая Беларусь», что стартовала сегодня в Варшаве. Весь день за выступами и дискуссиями сачыў мой коллега Олесь Залевский. Олесю, вітаю. Яким был первый день форуму белорусов? Вітаю, шановное гаспадарства. Першы дзень канферэнцыі Беларусь, новая Беларусі падыходзіць да свайго завяршэння. Івенты яшчэ адбываюцца, але фактычна гэта апошняе ўжо на сённяшні дзень запланаванае. Напрыклад, цяпер ідзе прэзентацыя ініцыятываў і цікавых рашэнняў, якіх ёсць у грамадства беларускіх дэмакратычных сілаў, у грамадзянскай супольнасці за мяжой для беларусаў. Напрыклад, вось цяпер Аліса Рыжыченка прэзентуе такую канцэпцыю, як Belarus Democracy Tokens. То бок гэта такая сістэма, якая фіксуе унёскі донатараў дэмакратычнай Беларусі і прадугледжвае прызнанне іх падтрымкай у будучай новай Беларусі. То бок такі інструмент для самафінансавання дэмакратычных сілаў. Той, хто хоча падтрымаць, можа вось нейкі токен купіць і атрымаць за гэта медальку на будучыню. Таксама, напрыклад, лекары прэзентуюць свой праект раёнка, таксама діджитал інструмент электронны, праз які беларус ці то знутры Беларусі, ці за мяжы можа звязацца з лекарам і атрымаць любую кансультацыю на тэму ягонага здароўя. Але найбольш гарачай, бада, што дыскусіяй у другой частцы дня, гэта была дыскусія на панелі, якая прысвечана пост-лукашэнкаўскай Беларусі, дзе агучалі розныя бачанні і перадусім рэсурсы, якія ёсць цяпер у дэмакратычных сілаў для таго, каб вось як толькі з'явіцца гэтае акно магчымасцяў, як толькі з'явіцца гэтая слабіна з боку Расіі, ейнай хваткі так на Беларусі, то для таго, і каб менавіта дэмакратычныя сілы і беларускія палітыкі і беларускае грамадства прымала ўдзел у рашэннях датычна нашай краіны. Вось, ну і там асабліва шчыравалі наш у нейкім сэнсе калега, таксама Александр Кнырович, таксама прадстаўнік Берок Зміцер Крук, які сказаў, што першыя тры рашэння, гэта вядомы эканаміст, даследчык беларускі, які сказаў, што першыя тры рашэнні вось у гэтым акне магчымасцяў, калі нешта здараецца ў Беларусі, першае рашэнне гэта выхад з усіх інтэграцыйных дамоваў Беларусі з Расіяй, другое рашэнне падпісання хуткай асацыяцыі з еўразвязам, бо паводле спікераў пытання уступлення ў еўразвяз ці прынамсі інтэграцыі з Еўропай для Беларусі не ёсць такое, што хачу ці не хачу. Не, гэта пытанне выжываемасці беларускага народа, улічваючы ўсе геапалітычныя рэаліі, ну і наша геаграфічнае становішча. Мы цяпер пабачылі, што калі няма моцнага абаронца, ці краінаў за табой не стаіць, ці народу за табой не стаіць, то лёгка страціць ваенна-палітычны, прынамсі, суверэнітэт, што здарылася цяпер з нашай краінай. Ну, але шмат эмоцыяў выклікаў выступ, напрыклад, Анатолія Лябедзька, які заявіў пра тое, што беларускія дэмакратычныя сілы зусім не бедныя, што за намі ўжо мільярды еўраў. Чаму? Ну, давайте паслухаем, чаму. Калі мы, размаўляючы з Еўрасаюзам, говорим, што ў нас ёсць падрыхтаваныя чарцяжы беларускага дома, вось праект Канстытуцыі, ёсць эканамічныя рэформы, у нас ёсць рэфармаванне мясцовага самакіравання, судовай сістэмы, гэта каштуе. Агулам, калі падсумоўваць коротка, першы дзень для мяне трошкі так быў здзіўлена, ну нечакана, уражвальна тое, што трошкі больш людзей, чым было мінулы год, напрыклад, і большая матывацыя, відаць, удзелу. Якая матывацыя у людзей можа быць розная, але адназначна больш вялікая матывацыя ў людзей прымаць удзел у нейкіх рашэннях, у нейкіх сумесных дзеяннях, сумесных нейкіх арганізацыях, нетворкінгах, так, як цяпер модна было і сёння Віктор Бабарыка абвясціў пра новую ініцыятыву. Таму ў гэтым плане абсалютна досыць пазітыўнае ўражанне. Будзем чакаць, што адбудзецца заўтра, але маё ўражанне можа адрознівацца ад экспертаў, которые досыць рэдка бываюць на Белсаце, таму мы скарысталіся гэтай магчымасці, каб эксперты, которые збоку гледзячы на ўсе гэтыя спробы і дэмакратычных сілаў беларускага грамадства неяк яшчэ заставацца в тонусе і мець давер з боку беларусаў унутры краіне. Вот што думае гэты эксперт, кандыдат гістарычных навук Роза Турарбекова была у нас гостем нашай імправізаванай студыі Белсат тут на канферэнцыі «Новая Беларусь». Таму запрашаю спадарства паглядзець яе, паслухаць ацэнку. Ну а я ўжо буду з вами на гэтым развітвацца. Дзякуй.
На канферэнцыі «Новая Беларусь» у нас наступная госця, доктарка гістарычных навук Роза Турарбекова. Вітаем вас. Вітаю. Вы былі мадэратаркай на першай такой асноўнай панелі гэтай канферэнцыі, дзе прымалі ўдзел асноўныя палітычныя лідары беларускай эміграцыі, так, лідары за мяжой, гэта і гучалі там розныя меркаванні. Тэма была вашай панелі пра вокны магчымасцяў, што рабіць з імі, чакаць, пакуль яны адкрыюцца, рыхтаваць сілы, ці самім нейкім чынам гэтыя вокны магчымасці спрабаваць адкрыць. Ну і гучалі розныя меркаванні ад вельмі ваяўніча аптымістычных, я бы назваў, Паўла Латушкі, кіраўніка НАО, да менш, але таксама аптымістычныя Святланы Ціханаўскай. Ну, але і была крытыка з боку Віктара Бабарыкі пра тое, што, ну, мы нібыта все добра, так, але ці мы маем той жа самы маштаб падтрымкі, які гэтыя палітычныя лідары мелі падтрымку ў 2020 годзе, так, ну і відавочна, што мы не можам прынамсі пабачыць гэтай падтрымкі, можа, калі яна і ёсць. Вось па выніках гэтай панелі, як бы вы ацанілі стан, скажам так, дэмакратычных сілаў нашай грамадскасці і перадусім вот гэтых, на прыкладзе палітычнай вярхушкі беларусаў за мяжой, як бы вы ацанілі стан, гэта крызіс, гэта пошук, гэта нізкі старт перад нечым, так, нашай апозіцыі, так, дэмакратычных сілаў, ну и потенциал. Во-первых, я хочу сказать, что спустя 6 лет мы все еще собираемся, и это уже само по себе является хорошим сигналом. Второе, это то, что сегодня на первой панели политической принимали участие политзаключенные, которых еще год тому назад не было с нами. Виктор Бабарика и Павел Северинец. Это, конечно, те лидеры, которых мы ждали на воле. Мы всех ждем, но в данном случае я даже не могла себе год тому назад представить, что буду свидетельницей вот этого освобождения и даже принимать участие в такого рода ивентах наряду с ними или вместе с ними. Вот, это само по себе позитивно. Это второй момент. Третий момент, конечно, спустя 6 лет, в результате того, что диктатура так и не была свергнута. Более того, была начата война России против Украины с использованием территории Белоруссии. Все это, конечно, не добавляет оптимизма. Накопленные за это время, я бы сказала так, вот выгорание, усталость, вот эти вот нереализованные, да, цели, задачи, невыполненные, так скажем, цели и задачи. И эти ожидания, которые были у белорусов даже тогда, когда они уезжали из страны, многие уезжали абсолютно случайно для себя, я имею в виду не запланированно. И от многих я слышала тогда, что они говорили о том, что они ждали, что они вернутся вот-вот скоро. С моей точки зрения, это скорее признак определенной неподготовленности к тому, что политический процесс требует все-таки больше усилий, более длительного периода. Это все-таки история. История, к сожалению, достаточно беспощадная по отношению просто к человеку с его не очень большим, я бы сказала, коротким даже термином жизни. И вот те процессы, которые запустил Лукашенко, я имею в виду массовые репрессии, они, например, для меня, когда я покидала страну в 2022 году, они для меня были очевидны, что эти репрессии не будут остановлены, что ничего не изменится в ближайшие несколько лет. На закрытых экспертных семинарах я говорила нашим экспертам, которые достаточно тоже скептически ко всему относились, что я говорила, что это игра в долгую на 10 лет, по меньшей мере, с моей точки зрения. Это было в 2022 году. Вот, поэтому я считаю, что при тех условиях, которые мы с вами сегодня наблюдаем, наличие такого количества активистов, такого, я бы сказала, сконцентрированного действия со стороны демократических политических сил, это вообще уникально. Уникально, потому что если бы вы ознакомились с тем, что происходило в политической миграции, там, например, с белой миграцией или с политическими миграциями других стран, в каких они обстоятельствах оказывались, насколько они, как надолго они тоже теряли возможность влиять на ситуацию в стране. Тут сегодня вспоминали Венесуэлу, например, да, вот, то на фоне всего этого у нас все еще очень неплохо выглядит. И самое главное, то, о чем говорила Светлана Тихановская, появилась динамика.
А с другой стороны, я согласна с Виктором Дмитриевичем Бабарико, когда он говорит о том, что мы все дальше и больше отрываемся от земли, что есть определенный какой-то, может быть, не то чтобы кризис доверия, но некоторая усталость и отчужденность от того, что делают белорусские демократические силы. Я имею в виду основных, конечно, политических акторов, как то офис Светланы Тихановской, Координационный совет, УПК. Вот, потому что белорусы на самом деле не привыкли так долго в фокусе держать политику. Потому что у белорусов есть другая традиция. Традиция диктатуры последние 30 лет. И эта традиция, она свидетельствует о чем? О том, что мы знали, что все это время один Лукашенко. Это, конечно, плохо, это, конечно, диктатура. Ну, куда тут денешься, да. И это вот такая своеобразная диктаторская стабильность, которая приучила нас к тому, что мы беспомощны. Я, кстати говоря, вспоминаю то, о чем говорил Бабарико в 2020 году, выученная беспомощность. И вот эта выученная беспомощность, она снова к нам возвращается. Но она к нам возвращается уже пройдя через горнило 2020 года, она к нам возвращается уже в другом качестве. Это качество, наверное, называется там выгорание, разочарование, утрата интереса и так далее и тому подобное. И я в свое время как-то беседовала с нашими польскими коллегами, и один из них говорил, что это так похоже на то, что испытывали члены «Солидарности» и польское общество в период между 1979 или 1981 годом и до конца 80-х годов. Тоже 10 лет. 10 лет разочарования, склок, подозрительности в отношении друг друга, там, работы спецслужб там, и так далее и тому подобное. И это очень похоже на то, что происходило у нас. И, знаете, мне как-то после этого разговора стало легче. Почему мне стало легче? Потому что я поняла, что да, действительно, я вроде это знала, но просто так как я не сторонний наблюдатель, а я внутри белорусского движения демократического, как бы там я не считала себя сейчас сторонним экспертом, я все равно внутри. Конечно, я болею душой, я пострадавшая тоже сторона. И, конечно, мне бывает сложно подняться над этой ситуацией, чтобы взглянуть на нее сверху. И благодаря польскому коллеге я получила вот эту возможность, эту перспективу увидеть, что на самом деле то, что происходит с нами, это не впервые, это абсолютно нормально, мы люди, и мы можем устать, разочароваться, на какой-то момент раздражаться между собой, как бы не соглашаться, ругаться, там, я не знаю, это даже не ругание можно назвать, но очень серьезные споры относительно тех методов, которые надо больше практиковать. Я бы сказала так. И Виктор Дмитриевич сегодня, когда он проговаривал все это, он передавал вот именно это настроение, эту интенцию. Но самое важное, о чем сказал Бабарико сегодня, что у него нашелся ответ на этот вопрос, и он создает свою инициативу «Беларусь Network». Он уже встает на конструктивные рельсы. Вяртаючыся, увайду вам у слова, вяртаючыся до гэтага польскага опыту, у выніку сапраўды 89 год і прадстаўнікоў салідарнасці запрашаюць да перамоваў на круглы стол улады, але запрашаюць таму, што яны мелі ўплыў, як сёння таксама было зазначана, таму што яны мелі ўплыў на тое, будзе страйк ці не будзе страйк в краіне, так, прадпрыемствы стануць ці не стануць. Ці сёння мы можам сказаць, што ёсць некая структура, ці в цэлым грамадскасць, нашы лідары, ці все арганізацыі з'яўляюцца такім суб'ектам для того, каб на нешта, па-першае, ўплываць, ну и каб вось за этот час не растратить нават той уплыв, который мы маем. Вопрос влияния – это, конечно, важный вопрос, но как мы его сейчас можем измерить? Кто может сегодня сказать, кто-то из нас имеет влияние, кто-то не имеет? Субъектность вот есть? Субъектность, международная субъектность есть. Она есть хотя бы потому, что Светлана Тихановская продолжает представлять интересы белорусов. Она получила мандат в 2020 году. Некоторые, конечно, оспаривают. Многие могут сегодня по этому поводу сомневаться. Знаете мне, что это напоминает? Мне это напоминает в определенном смысле спящий институт. Пока он не востребован временем и обстоятельствами, все вокруг считают, что он никому не нужен, потому что он сегодня ни на что не влияет и не рабочий. Но
случается момент, когда вдруг эти спящие институты или спящий институт, он становится востребованным и, я бы сказала, наполняется этой кровью, да, буквально. И в этом отношении я хотела бы сказать, распад Советского Союза стал возможным благодаря тому, что существовали спящие институты в виде вот этих вот Казахская Советская Социалистическая Республика, у которой, как и у Белорусской Советской Социалистической Республики, был Верховный Совет, был свой кабинет министров, были свои там эти самые определенные органы, в том числе, кстати говоря, и силовые органы. Единственное, над чем не было контроля, конечно, это армия. И так как Горбачев вначале провозгласил вот эту политику, новый курс политическое мышление, или там новое мышление, да, и так как произошел вот этот срыв ГКЧП, то в конечном итоге даже армия не смогла стать тем инструментом подавления и репрессий, хотя ее использовали неоднократно. Я имею в виду советскую армию. Вильнюс, Алма-Ата, 86-й год. Начинаем Грузия, с этого. так. Грузия, Тбилиси, конечно, Вильнюс. Вот. Но это не смогло остановить то движение, которое еще там, не знаю, несколько лет тому назад считалось бы вот просто невозможным. А я прекрасно помню это время. Почему? Потому что как раз именно в это время я заканчивала школу и поступала в университет, и была уже достаточно, как мне кажется, сознательной. И я думаю, что если бы мне, например, сказали, когда мне было 15 лет, в 1985 году, как только к власти пришел Горбачев, что Советский Союз развалится, я думаю, ни я, ни мои родители, тем более мои дедушки и бабушки бы просто бы не поверили бы в это, они бы решили, что это какая-то буржуазная пропаганда, вот, это какой-то фантастический голливудский боевик, вот, но что это не может быть правдой. И проходит сколько лет? После 1985 года, буквально 6 лет, и Советский Союз распадается. 6 лет. За 6 лет. А я думаю, что в конечном итоге, почему мы должны сохранять в определенном смысле единство рядов и субъектность, не единство рядов, конечно, скорее всего, солидарность, вот, именно потому, что то, о чем мы сегодня говорили, окно возможностей, который может открыться. Федута ко мне сегодня подошел во время перерыва. Почему вы обсуждаете одно окно возможностей? Их может быть много. И действительно, в доме-то не одно окно. Оно уже может быть Да, отчинено теперь. да. Поэтому, да, я думаю, что для всего, для этого, к этому моменту мы должны подойти подготовленными. А что значит быть подготовленными? Вот есть протоинституты, есть решения, есть наши эти дискуссии, есть в конечном итоге наработанный нами, в том числе и негативный опыт вот, той политической культуры, которая создавалась и продолжает создаваться на сегодняшний день в эмиграции. Я думаю, он будет востребован. Об этом свидетельствует история 20 века не только Беларуси, но, например, Литвы, Польши. Можем дальше продолжать. Ну, вот, калі так вас перафразаваць, то важна цяпер гэтым інстытутам, дэмакратычным сілам заставацца в тонусе, так сказаць, для того, каб выстреліць в пэўны момант. Вось Святлана Ціхановская кажа, што ёсць дынаміка, іншымі словамі, так. А як вы вось гэта разумееце, што дэмакратычныя сілы сапраўды в тонусе, ці то там развіваюцца, так, ці яны адпавядаюць там новым выклікам часу? Як вы гэта бачыце, па якім крытэрам, як нам это пабачыць? Координационный совет не распустился. Хотя имидж у Координационного совета хуже некуда. Вот. Сокращается, к сожалению, количество, которые голосуют за Координационный совет. Много есть в этой связи проблем, но он продолжает существовать. Это как раз тот самый институт. Первое. Второе. Светлана Тихановская продолжает оставаться лидером белорусского демократического движения. И это понятно почему, потому что в 2020 году она победила. Но самое главное, на сегодняшний день мы получаем свежую кровь благодаря тому, что вышли знаковые политзаключенные. И я надеюсь, что с их помощью белорусское демократическое движение будет усиливаться. Capacity, то есть буквально потенциал будет усиливаться. Сейчас им, конечно, бывает сложно, потому что они буквально недавно вышли, они же были в изоляции и так далее и тому подобное. Но я думаю, что их вклад еще будет достаточно весомым. Я благодарна вот сегодня тому, что Виктор Дмитриевич анонсировал буквально вчера создание своей инициативы «Беларусь Нетворк». Так уже апошняе пытанне, бо мы уже так больш-менш закрываем тады эту тему з дэмакратычнымі сіламі. Але вось пытанне мне толькі пра адзін фактар. Это фактар России.
вось в вашым бачанні, вашых сцэнарах, которые вы мадулюеце ў галаве, што там это яшчэ некалькі год можа працягвацца і гэтак далей, там невядома, калі акно магчымасці будзе адкрыта. Гэтая Расія все-таки ёсць такім ключавым і важным фактарам, пра который нам тут увесь час трэба думаць, ці гэты фактор будзе нівеляваны, як толькі, вось, як вы кажаце, дэмакратычныя інстытуты, там, дыяспара і там грамадзянская супольнасць внутры Беларусі будуць, скажем, в тонусе і будуць гатовыя, так, да этого акна магчымасці. Ці наших сил может быть замало? Вся история последних столетий свидетельствует о том, что, конечно, наша судьба во многом зависит от России. Но здесь самый главный момент – понять, что это не фатально. Это не фатально, и это доказывает нам пример Финляндии, стран Балтии и Польши. Они нам показывают, что это не фатально. А уж они-то точно знают, что такое Россия, как они вырывались из ее лап, сколько они потеряли в результате этого, в том числе и территории. И сегодня перед нами разворачивается, я бы сказала, эпичная битва между Россией и Украиной. И то, что происходит на сегодняшний день, как Украина борется за свою независимость, как Украина отстаивает свою идентичность, свою культуру и свою историю, показывает нам, что даже при тех обстоятельствах, когда весь мир вокруг говорит, что вы в разы меньше, и что у вас ничего не получится, и если вас бросят Соединенные Штаты, то вы обречены, а Украина показывает, что даже при такой асимметрии сил можно давать отпор. Поэтому самое главное, с моей точки зрения, конечно, это фактор, но мы должны уяснить для себя, что это не фатально. Не ключ... То бок, нам збольшага рыхтавацца да змагання за дэмакратыю Беларуси, ці за незалежность Беларуси? И за то, и за другое. Почему? Потому что в конечном итоге обесценена будет независимость, если она будет без демократии. Но это может быть иншая битва. Я понимаю, и я даже могу понять, почему первые, например, лидеры национальных государств, это, как правило, история начала 20 века, были скорее авторитарными, как Пилсудский, например, да, в Польше. Но мы должны представлять все-таки себе, мы находимся не в начале 20 века, мы находимся в начале 21 века. Вернее, даже уже не в начале, первая четверть уже прошла, извините. И я думаю, что те представления, которые есть в головах у белорусов, они совсем другого уже характера, совсем другого уровня. Поэтому я думаю, что без демократии, без того, чтобы обещать строительство демократических институтов и по-настоящему их строить, можно просто-напросто значительную часть общества от себя оттолкнуть. И тогда как вы будете бороться за независимость? И тогда в чем ее будет ценность? Дякую вам великий за размову. Нема за что. Спадарства, на гэтым наше выданне падышло да завяршэння. Абавязкова далучайцеся да эфіру заўтра. Мы рыхтуем спецвыданне студыі Белсат, прысвечанае гадавінне выбараў 2020 года ў Беларусі. Прымеркаваная шмат акцыяў і падзеяў. Таксама заўтра апошні дзень форуму «Новая Беларусь» у Варшаве. У жывым эфіры будзем сачыць за найбольш важнымі тэмамі і падсумуем вынікі абмеркаванняў і фінальную рэзалюцыю. Сёння з вами была Юлія Лабанова. Заставайтеся з Белсатом.